Иди сюда. Не, там же снимать будет. Сюда, хорошо. На. Раз... Ударили на сьогоднішньому матчі на 30-му турі чемпіонату Білорусі серед команд першої ліги всіх завзятерів футбола, гравців і суддів. Офіційний партнер НФК «Національний аеропорт Мінськ», короткий шлях Тамари. Офіційний партнер НФК міжнародний бренд «Престижа», широкий вибір електроніки для дому. Глядячи на то, что сайт «Футбол.бай» упарто отправляет Крумкачев на стадион Республиканского центра Олимпийского резерву БДУ, все-таки это так само Минск, але штучный газон спортово-оздоровленчего комплексу Олимпийский и заключный матч Крумкачев у сёлетнім сезоне. Увогуле матч 30-го тура, апошні день турниру у першей лизе национального чемпионату. НФК Крумкачи приймають лідера першей лиги чемпионата Беларуси и амаль пераможцу бабруйскую Белшину, якая праз 4 сезоны у наступным годзе згуляе зноў у найвышэйшай лізе, з чым бабруйцаў шчыра і віншуем. Ну а ў Крумкачова свая задача, трэба замацавацца, трэба, адчуўшы смак перамогаў, трэба ісці далей і на наступны сезон марыць, як казаў калісьці і Сергей Корсак, і іншыя футбалісты, за 2 гады пробиться зноў у найвышэйшую лігу чэмпіянату Беларусі з новым, уже з іншым кіраўніцтвам Беларускай федэрацыі футбола, якое не будзе замінаць, не будзе перашкаджаць, напэўна, і будзе толькі падтрымліваць такую самабытную, такую цудоўную, такую бліскучую сваёй сямейнасцю, як кажуць футбалісты і самі заўзятары, каманду НФК Крумкачы. Такім чынам, Крумкачы на левой палове поля, традыцыйная чорная форма, справа у белым апрананні бабруйская Белшина і Сергей Корсак, Сергей Кошель зараз распачне гэты мяч, ён каля мяча ў цэнтры поля, разгульвае гэты першы мяч з Михайлом Каляткам, і Крумкачы пайшлі наперад. Зараз дыктар по стадионе распавядае пра склады гуляючых сёння каманд, абавязкова скажу крыху пазней. І у наш мікрафон номер 9, капитан команды Андрей Ясюк. Номер 10, Роман Салимов. Калятка аддае на Яцука, той спрабуе прабіць у цэнтр штрафной пляцоўкі, нічога не атрымалася, Белшына адбілася, але Крумкачы працягваюць атаку. Валовіч. І зноў Калятка. Добрый навес у штрафную пляцоўку, няма каму там адбіць і прабіць нават галавою. Ну, па-першае, пра арбітраў сённяшняга матча. Гэта віцебская брыгада суддзяў. Сергей Лабацевич, галоўны арбітр, яму дапамагаюць Юрый Хомченко ды Кирилл Пакулин.
не так шмат заўзятараў зараз на стадыёне, хаця з Бабруйску збіралася прыехаць вельмі і не адзін аўтобус прыхільнікаў Белшыны. Тым не меней, сёння у гэты прахалодны восеньскі лістападаўскі дзень заўзятараў не так шмат. Каманда развітваецца з заўзятарамі. Заўзятары развітваюцца з камандай да наступнага сезону. Ну, вось падказваюць мне, што адзін з аўтобусаў зламаўся, не ведаюць, ці даедуць заўзятары на гэты матч, але ўжо іх жаданне, іх прага да таго, каб падтрымаць сваю Белшыну на гэтым двубоі ухвальная. Дэлегат Ассоциации Белорусской Федерации футбола сегодня Виктор Зажевский, вядомы новополоцкі арбитр. Александр Скшинецкий сегодня выступая под 17 номером, як заўсёды быў з мячом. І Белшына распачынае свою першую атаку, правда, яна захлынулася на самом пачатку паловы поля гаспадароў. І зноў спрабуюць нешта госці арганізаваць ад сваёй штрафной пляцоўкі. Такім чынам, Белшына, Бабруйск, лідар першай лігі чэмпіянату Беларусі у сезоне 2019, якая на 2 пункты урэшце апярэджвае Смалявіча. Доўга бегла Белшына за Смалявічамі амаль увесь чэмпіянат, і вось пад заканчэнне яго атрымала лідарства. А зрэшты і Белшына, і Смалявічы вяртаюцца ў найвышэйшую лігу. Сергей Туранок, брамкар-брамнік каманды Белшына, сёння под 24 номером. Далей палявыя гульцы: Владислав Солонович, 4 номер. Александр Юшин, найлепшы бомбардзір першай лігі чэмпіянату краіны, з 26 мячамі ён лідаруе безальтэрнатыўна. Расійскі легіянер Белшыны под 7 номером. Андрей Лясюк, капітан каманды, у яго 9 номер. Роман Салимов, таксама расеец у складзе Белшыны, под 10 номером. Ілля Кухарчык, 11. Ілля Руцкі, 14. Юрий Павлюкавец, 18 номер. Павел Бордюков под 20 номером. 23. Самуэль Орисевиеми, Одеоба, нигериец под 23 номером. И Артем Делевский, 44 номер. Головный тренер команды знакомитый, легендарный бобруец Эдуард Градобоев. Ему допомагают тренеры Андрей Сверков. Ну і асабліва такога асістэнта у каманды Белшыны, прынамсі, тут у пратаколе не пазначана. Гаспадары поля. Команда НФК Крумкачы. Валерый Фомичев, брамник, 88 номер. Под 3 номером Александр Былина. 5 Павла Грышишки. 8 у Михаила Калятки. Под 10 Артем Булойчик, 11 Константин Казаков и 17 Александр Скшинецкий, про что казалось и вышэй. 25 Кирилл Алексеян, які пасля траўмы доўга не гуляў у гэтым сезоне, але пакрысе адчуў сваю гульню і вось выходзіць у стартовым складзе ўжо не першы раз. 33 Артем Балович, 90 Сергей Кошель і 98 Александр Яцкевич, які доўга не забіваў за Крумкачы, але сёлета вызначыўся ўжо 2 разы, ну і правёў пераможны мяч у вельмі важным двубоі, які здарыўся у Берасці у матчы вельмі прынцыповым з камандай Рух, які Крумкачы выгулялі з лікам 1-0. Пакуль збольшага гульня ідзе ў цэнтры поля, вострых атакаў не было, удараў у створ брамы таксама не было, і не было кутніх удараў. Вось Белшына атакуе, перадача ў цэнтр, але Валерый Фомичев добра згуляў пасля гэтага прастрэлу Андрэя Лясюка. Капітан каманды не здолеў стаць асістэнтам у, скажем так, ну, у гулявой атацы Белшыны, калі б яна здарылася. Михаил Калятка на правом фланзе тут добра змагаецца і імкнецца навешваць. Мяч пакідае межы поля ад нагі Одеоба Самуэля Орисевиеми. Нават не ведаю, як яго лепей называць, скажем так, адным імем, адным прозвішчам. Ну, тым не менее, часцей валодаюць мячом Крумкачы. Галоўны трэнер каманды, конечно ж, як мог забыцца, Сергей Казимирович Кузьминич, які падпісаў пагадненне, пагадзіўся працаваць з камандай і на наступны сезон. Сапраўды у трэнера ладзіцца, пайшлі перамогі, серыя перамогаў, і каб гэта было раней, у першай палове сезона, конечно, Крумкачы прэтэндавалі на выхад у найвышэйшую лігу, альбо хаця б былі вышэй у турнірнай табліцы. Але і зараз яны вышэй, чым заўсёды, чым збольшага былі у табліцы цягам усяго сезону.
Павел Хасиневич, ассистент тренера Крумкачоў. Ну і яшчэ раз нагадаю, што галоўны арбітр сёння Сергей Лыбасевич, суддзя з Віцебску, з паўночнай сталіцы Расіі. Сёння ўсе матчы першай лігі распачынаюцца о 14 гадзіне, распачаліся 14 гадзіне, таму што будзем мець, якія вынікі цягам часу гэтага, будзем абавязкова вам паведамляць. Наперад ідзе Константин Казакоў, нападнік Крумкачоў. Калятка тут змясціўся ў цэнтр. Но ўвогуле Крумкачы, як мы бачым, у гэтым сезоне ўсё часцей гуляюць у 3 абаронцы і ў 2 апорных. Сёння няма высокага такога абаронца Томіча, Артёма Міцерава у складзе. Ну і тым не менш, Крумкачы не садзяцца ў абарону. Конечно, супернік вельмі сур'ёзны, вельмі аўтарытэтны. Белшына, яшчэ раз нагадаю, выйшла зноў у найвышэйшую лігу, і яна зразумела мае больш стабільны, больш роўны склад. Колькі Крумкачоў памянялася ў гэтым сезоне, хтосьці прыходзіў. Нават мы памятаем, што і Дмітрый Жданок у лютым пакінуў каманду, але зараз вярнуўся ў клуб і дапамагае камандзе. Пра гэта ўсё крыху больш падрабязна цягам нашага рэпартажу. Мы так пастараемся ўзгадаць асноўныя падзеі жыцця Крумкачоў у гэтым сезоне і ў гэтым годзе ўвогуле, ад студзеня распачынаючы. Ну, магчыма, трэба ўзгадаць на пачатку, што жыццё Крумкачоў сёлета распачалося з канцэрта Юрыя Блінова, аднаго з заснавальнікаў клубу ў верхнім горадзе. Канцэрт быў фартэпіянны, разам з калегамі ён даў гэты дабрачынны канцэрт. Ну, шкада, што сёлета таго ж Юрыя Блінова не стала, і мы абавязкова будзем яго ўзгадваць, і ўзгадваюць усе заўзятары, якія прыходзяць на футбол, не прыходзяць, і тым не меней увесь час тут вісіць партрэт Юрыя Блінова, нагадваючы пра сапраўды светлага чалавека і адданага аматара футболу, вялікага прыхільніка Крумкачоў. Белшына пайшла наперад, яшчэ ўсцяж не было ніводнага удару ў створ брамы і ніводнага штрафнога, такога небяспечнага. Перад штрафной каманды гуляюць даволі карэктна. Ніхто тут асабліва не падаў, па нагах не білі. Ну, і я думаю, што сёння так і павінна быць, таму што ўсё ж такі апошні матч каманды ўрэшце свае задачы выканалі па вялікім рахунку. Крумкачы, яшчэ раз нагадаю, на пачатку чэмпіянату, дакладней усю першую палову чэмпіянату увесь час змяняліся. 13 прыйшло, 15 сышло. Хтосьці заканчваў кар'еру ўвогуле, як Сергей Корсак, які вырашыў, што футбол яму менш дапаможа ў жыцці ў асабістым, чым праца у, скажем так, ну, у нейкай фірме ці на нейкім прадпрыемстве, але ўсё ж такі вярнуўся Сергей Корсак у футбол, вырашыў гуляць за маладзечна. Магчыма, вернецца ў наступным сезоне і ў Крумкачы. Колькі ўжо вяртанцаў прыйшло ў Крумкачы і ў гэтым сезоне, і ў мінулым. То бок, ну нешта тут ёсць, сэрца засталося ў камандзе. Белшына атакуе. Яна больш шырока стараецца шукаць шляхі да брамы Крумкачоў і правым, і левым флангам. Ну, а у гаспадароў поля лепей атрымліваецца ўсё ж такі правым флангам і праз цэнтр. Ну, удараў пакуль не было. І пайшла 10-я хвіліна матчу. МФК Белшына 0-0. Валерий Фомічоў, вельмі ўдалае набыццё Крумкачоў у гэтым сезоне. Просто цудоўны брамнік, высокі такі, скоча добра, рукі доўгія, ногі доўгія. Шмат дапамог ён камандзе ў тых пераможных матчах у другой палове сезона, якія здарыліся нават цэлым шэрагам. Ну і паціскаць трэба Белшыну, якая крыху села да сваёй штрафной пляцоўкі. Яцкевіч, Валовіч. Перадача такая крыху скрытая у Яцкевіч не атрымалася, і Белшына перахапіла гэты мяч. Ажывіліся заўзятары Крумкачоў. Небяспечны момант, і Валерий Фомічоў, як пад мае словы мінулыя, цудоўна адбівае удар Андрэя Лясюка. Капітан каманды не здолеў стаць аўтарам першага гола на 11-й хвіліне сустрэчы, дзякуючы Валерыю Фомічову. Ну, вось ён і першы удар у створ брамы у сённяшнім матчы. Здарыўся ён, на жаль,
у бок гаспадароў поля. А зараз Кутні з правага флангу атакі гэтым разам 7-й нумар Александр Юшин, найлепшы бамбардзір, яшчэ раз нагадваю, чэмпіянату Беларусі па футболе ў найвышэйшай лізе, 26 праведзеных мячоў. Мячоў не дацягваецца да мяча, нарэшце не скакаў, але было парушэнне правілаў. Зараз штрафны удар прызначае Сергей Лабацевич. Увогуле, першая ліга заканчивае свой сезон услед за другой. Там найлепшым бамбардзірам стаў былы футболіст НФК, былы футболіст Крумкачоў Алексей Хадневич, які летась за 25 гульняў здабыў 11 галоў. Ну і сёлета ён, на жаль, на пачатку года пакінуў каманду. Але у другой лізе, гуляючы за Узду, Алексей Хадневич правёў 30 мячоў сёлета. Так што ён застаецца пакуль найлепшым бамбардзірам. Калі сёння, конечно, Юшин, Александр Юшин не набярэ 5 пунктаў, не здабудзе 5 галоў. Ну, не дай бог, конечно. Волович. 36 забьем. Правда, як падказвае аператор, калі Волович заб'е, калі Юшин заб'е 5, то Крумкачы 6 заб'юць. Хацелася б, конечно, выніковасці, і нашай каманды Крумкачы даволі вынікова гуляюць апошнім часам. Нулявых нічыіх увогуле няма. Ёсць праведзеныя мячы, ёсць добра праведзеныя, прыгожа праведзеныя мячы. Узгадуем ты ж галы Дмітрия Жданка і іншых футбалістаў. Калятка. І Скшынецкі удар по браме. Міма. Але добра так збоку ён накіраваў мяч у блізкі вугал, у блізкі кут. Ну, прынамсі, Сергей Туранок гэты мяч пільнаваў, гэты удар пільнаваў, і той ляцеў побач з брамаю. Юшин на левом фланзе. Все часцей пачынаюць нерваваць оборону гаспадароў футболисты з Бобруйска. Павел Бардуков зараз правёў удар по браме, але занадта высока. Ну і ў найвышэйшай лізе яшчэ засталося 2 туры. Магчыма, у гэтыя выходныя вызначыцца чэмпіён Беларусі, а магчыма, улічваючы тое, што Берасці аніяк не спяшаецца все ж таки взяць першы тытул чэмпіяната Беларусі. Магчыма, і ў наступным супернікі не дазваляе увогуле сумленная, сапраўды шчырая гульня і Іслачы, і Салігорскага Шахцёра, якія перашкодзілі Берасцю у 2 папярэдніх турах стаць чэмпіёнам Беларусі. Але гэта іхныя справы, таму што сёння ў нас найважнейшая гэта першая ліга, гэта замацаванне поспеху, і вельмі важная была б перамога Крумкачоў. На наступны сезон быў бы добры настрой і добрая ахвота гуляць. Таму што, ну, несумненна, не будзе ў наступным сезоне такіх зменаў у Крумкачоў, якія былі ў гэтым пераходным, гэтак скажам, сезоне. Таму што, калі мы кажам пра Дмітрия Жданка, ён быў адным з лідараў у мінулым сезоне Крумкачоў. І як пісалі у групе УКонтакце аўтары, што Жданок дапамагаў збіраць літаральна з нуля каманду, шукаў футбалістаў, ну і сам стаў найлепшым бамбардзірам чэмпіянату Беларусі ў мінулым сезоне ў другой лізе, правёўшы ў 25 матчах 14 мячоў. Ось так Жданок і пакінуў каманду, і вярнуўся ў яе. Ну, сёння, зараз яго на полі няма. І тым больш у запасе. Ён траўмаваны, не дагуляў крыху сезон, але, як калісьці ён сказаў, мне не павінна быць сорамна перад маімі заўзятарамі, калі ён сыходзіў. Ну, але пра гэта крыху пазней. У нас яшчэ будзе час паразмаўляць пра такіх высокага ўзроўню футбалістаў, як Дмітрий Жданок. Все спадзяюцца, калі ўжо і галоўны трэнер падпісаў, пагадзіўся узначаліць каманду ў наступным сезоне, то будзе каманда, будзе футбол, будзе цікавасць, ну і будуць заўзятары вяртацца, бо ўсё ж такі трэба прызнаць, што частка заўзятараў ад каманды крыху адышлі у сувязі з некаторымі тут перастаноўкамі. Крумкачы атакуюць. Да Яцкевіча мяч не далецеў, Скшынецкі таксама не атрымаў яго. Ну і зноў трэба распачынаць. Ось Волович адышоў на пазіцыю апошняга абаронцы. Тут дапамог, аддаў Фамічову. Валера вельмі любіць выходзіць далей
со своей штрафной пляцоўкі дапамагаць футболістам, такі крэатыўны, агрэсіўны, ініцыятыўны і вельмі актыўны. Фамічоў, бачыце, ён дапамагае не толькі таму, што халадно, ён выходзіў наперад і пры больш цёплых тэмпературах. Сёння мінус у Менску, а ведаеце, доўга-доўга, я думаю, што ва ўсёй Беларусі было зацягнута неба хмарамі, такой плынню, што сонца не праглядвала. І ўчора ў Менску першыню за доўгі час з'явілася сонейка, сёння таксама праглядвала, вельмі сціпла, вельмі так мала бачна, зараз пахмурна. Ну, галоўнае, што не будзе дажджа, як аднойчы на натуральным полі мы тут працавалі. На спартова-аздравленчым комплексе «Олимпийский» дождь ліў увесь дзень, і было вельмі непрыемна, прыкра, все залівала, ўсё апаратура, але тым не менш калегі адпрацавалі, нічога тут не спалілася пад вільгаццю. Ну а зараз матч праходзіць на штучным газоне спартова-аздравленчага комплекса «Олимпийский». Вельмі ашчаджаюць газон, траву на асноўным полі гэтага комплекса, бо пад маразамі яна, конечно, будзе сапсавацца. Зараз не так ужо важна ў заключным матчы сезона, галоўнае ўсё ж такі дапамагчы гэтаму газону, каб на наступны год ён увесь сезон прымаў каманду Кромкачы. До рэчы, на пачатку сезона таксама было паведамленне, што хатнім стадыёнам Кромкачы на ўвесь сезон 2019 года абралі арену Республиканского центра Олимпийского резерву на вуліцы Семашка, але, бачыце, жыццё працягваецца, жыццё змяняецца, і Кромкачы вярнуліся на той комплекс, з якога яны выходзілі ў найвышэйшую лігу і з якога будуць рабіць старт у сваіх пачэсных памкненнях на наступны сезон. Прызнаем, што Белшына, конечно, зараз больш валодае ініцыятывай, больш валодае мячом і тэрыторыяй, асабліва пераходзячы на палову поля Кромкачоў. Ну, але і гаспадары пільнуюць. Нападнік Александр Яцкевіч адышоў дапамагчы сваім футбалістам. Ну, а Юшин выкідывае мяч за бакавой лініі. Саланович зноў назад. Дэлеўскі. Так асабліва не насычалі абарону, зразумела, футбалісты Белшыны, бо яны ўсё ж такі фаварыты. Аднаго-двух пакідаюць госці на сваёй палове поле. Калі, конечно, быў бы у Кромкачоў больш рэактыўны такі футбаліст, які можа пабегчы, як у свой час Роман Багуноў быў, Ярослав Багуноў, і ён ўсё ж такі мог адарвацца, зрабіць фінт. Зараз ён у клубе Львоў, там гуляе мала, гуляе не вельмі добра, не правёў ніводнага мяча. Ну і, як казаў я падчас аднаго з рэпартажаў, магчыма, Ярослав здолее прыдумаць нешта, каб вярнуцца ў Кромкачы, калі зразумела жадае гэтага на наступны сезон. Увогуле, здаецца, што каманда ўсё ж такі будзе мацнейшая, яшчэ мацнейшая ў наступным сезоне, чым зараз, але і ў гэтым сезоне мы бачым, што згуляліся, склад стабілізаваўся, каманда стала ўсё ж такі больш сімпатычнай, чым у першай палове сезона ў першым коле. Калі Алексея Кучука прыйшлося замяніць на іншага адмыслоўцу, на Сергея Кузьмініча, у якога пайшло ў Кромкачоў, у складзе Кромкачоў. Бардукоў зараз на правым фланзе робіць навес у штрафную пляцоўку. Там пільна згуляў абаронца гаспадароў поля. Зараз Валовіч дапамагае. Ось Валовіч і Евген Чеботаренко, такія актыўныя, такія шустрыя футбалісты ў гэтым сезоне дапамагалі, але ось, на жаль, Евген Чеботаренко, які быў узяты ў арэнду з Градзенскага Нёмна, сёлета ў яго такія, бачыце, падзеі, ну, несумяшчальныя адно з адным, то бок і радасць, і гора. Ён і ажаніўся ў сёлетнім сезоне, ў гэтым годзе, і, на жаль, атрымаў такую цяжкую траўму, якая не дазволіла пакуль гуляць. Ён абяцаў, прынамсі, зрабіць усё магчымае, каб да наступнага сезона вярнуцца. А вось куды вярнуцца, пакуль невядома, таму што, яшчэ раз нагадаю, ён, Евген Чеботаренко, паўабаронца быў у арэндзе, узяты у футбольнага клуба Нёман Горадня. Валовіч.
Так доволі брутально згуляв зараз Андрій Лясюк. Капітан команди просить пробачення у Артема Булойчика. Булойчик тримається за бок, але біжить. Новая организация атаки Александр Былина. Налево, не спешаючись. Булшин активно выходит так довольно широкими шерогами выходит на половое поле Крумкачев. И тем не меньше никто не побег, никто не допомагал Юшину у этой атаці. И мяч спокойно пролетел до Фомичева. А зараз Михайло Калятка так само. Шмат він знаходить і шукає собі місце на полі. Сьогодні і справа, і у центрі був. Зараз криху згуляв відтягнутим футболістом. Але він все ж таки гулець передньої лінії. Помилочка невелика. Крумкачи згубляють м'яч. 22-я хвилина матча. Амаль середина першого тайма. Нічия 0-0 у двобої НФК Білшина. Салімов отримав м'яч, але не отримав його. Знову нікого напереду Білшина немає. Так ідуть з некількими футболістами до штрафної пляцовки Крумкачов, але при гэтым ніхто не висовується на центр штрафной, каб згуляць на вастрыні. Крумкачов з гэтым пакуль лепей, але зачапіцца гаспадары поля не могуць за мяч у прыватнасці і пасля навесаў з правага флангу. Ну вось хуткі адказ Салановича. Покидає мяч у межі поля, аут укидываюць футболісты НФК. Це нават порушення правила було. Булойчик, Артем Булойчик, який так само сьогодні підтримав Крумкачов своєю присутністю у команді і своїм контрактом на початку года. Яцкевич не доганяє молодчина. Тільки утримати треба м'яч гэтый. Кошель. И навес на штрафной, але такі слабі, поспели оборонцы. Білшин выдает мяч, зараз Волович выбивает этот мяч уже за межи поля. За боковой выкидывают гости. Футболисты в белой форме. Владислав Солонович. Оживились і завзятори Білшини, які доїхали сюди все ж таки. Вони повідомляють, що ми приїхали як перемогчи. Поглядим. Протягивает Білшина володить з м'ячом більше, ніж господари поля. Ну, але знову ж такої небезпеки великої була мінімум. Колькость была минимум таких небезпечных моментов и вельми важных атак, пригожих атак, які могли б скончиться голом. Ну и допомог, конечно, Валера Фомичев одним з моментів. Брамник команди НФК Крумкачи. Зрозуміло, і завзятори футболісти чекають, що узимку все ж таки вернеться назва Крумкачи, офіційна назва вернеться у клуб. Ну, хіба що команда не зможе називатися виключно Крумкачи, а НФК Крумкачи. Принаймні, так на сьогоднішній день виглядає. Не отрималася справа у Крумкачов. Зараз вони стараються прозліво пробитися, але там вельми насичена оборона Білшини, добре рухаються футболісти у білій формі і поспівають не тільки спереди згуляти, але і у обороні, вернутися у оборону. Це велика добра якость, як у футболі, так і у хокеї. Коли команда така мобільна, рухається активно. Артем Волович, 33-й номер. Крумкачев пошел наперед. Яцкевич не догоняя мяч.
ранее за футболисты Белшины. Мяч покидая между поля, аут укидывают господари. Белшина парадоксально, что оформила выход у найвышэйшую лігу менавіта тады, калі саступила дома Новополоцкому Нафтану. А справа в тым, што смалявічы тады не здолелі, рух не здолеў перагуляць смалявічы, і каманда Белшына стала далёкай ад берасцейскай каманды, ад берасцейскага клубу, якую, нагадаем, хутка пасля таго, як крумкачы перамаглі рух у Берасці, у горадзе над Бугам пакінуў яе галоўны трэнер, чэмпіён Савецкага Саюза 1982 года Андрей Захмантович, самы малады чэмпіён Беларусі, дарэчы. Калі ўжо пра гэта гутарка зайшла, то нагадаю, што самы сталы чэмпіён Беларусі 82 года ў складзе менскага Дынама у чэмпіянаце Савецкага Саюза гэта Михаил Вергиенко, які зараз узначальвае і Менскую гарадскую федэрацыю футболу. Дарэчы, дзякуючы Михаилу Никифоровичу, ён падтрымліваў крумкачоў у той складаны час, які быў у іх. Трохи хвалявання, мяч прайшоў побач з брамаю. І зараз ён віцэ-прэзідэнт Асацыі Беларускай федэрацыі футбола. Михаил Вергиенко у студзені 12-го адзначыць 70-годдзя. Брамнік Менскага Дынама узору 1982 года. Я так думаю, что, конечно, мы павіншуем гэтага паважанага спецыяліста і вялікага прыхільніка футбола. Добра, што ўсё ж у федэрацыі пачалі звяртацца па дапамогу і па досвед менавіта футбалістаў, а не пабочных людзей, якія больш адміністратары, чым футбалісты. Зрэшты, мы памятаем, што Александр Сафарын, прэзідэнт УЕФА, таксама не футбаліст, ніколі не гуляў у футбол, але ён юрыст. І вось чамусьці быў аднагалосна 2 разы абраны на пасаду прэзідэнта Звязу еўрапейскіх футбольных асацыяцый. Ну, магчыма, зараз такія плыні ў футболе, што не абавязкова, каб сам быў гульцом. Як, напрыклад, папярэднік Чеферына Мишель Платіні. Тым не менш, справы ідуць, нейкія ідэі высоўваюцца, але гэта яшчэ далёка. Прынамсі, для крумкачоў яшчэ далёка, якія, несумненна, я амаль не сумняюся і упэўнены, не трэба нават амаль, трэба верыць, даб'юцца таго праз колькі сезонаў, каб прадстаўляць, рэпрэзентаваць краіну у еўракубкавых турнірах. Ну і зноў мяч далецеў да брамы Сергея Туранка. Тым часам заканчивается 29-я хвіліна матчу НФК Белшина. Лік пакуль не адкрыты 0-0. Не сказать, что такая гульня вязкая, шчыльная, але даволі шырока гуляюць футболісты па ўсіх флангах праз зоны, і тым не меней праведзеных мячоў няма, а вось такія памылкі здараюцца, як зараз Юрый Паўлюкавец хацеў даць, меркаваў даць на Павла Бардукова, а Павел не пайшоў туды ў штрафную пляцоўку, мяч гэта не атрымаў, той пакінуў межы поля, Валерый Фомічоў выбівае у поле. Нягледзячы на холодное надвор'е, тут даволі утульна на спартова-аздараўленчым комплексе Алімпійскі, і пакуль ведаецца, ну мне прынамсі не ведаю, як аператарам не халадно, а цікава назіраць за гэтай гульнёй, і все мы чакаем, конечно ж, першага гола у сённяшнім матчы. Хто яго здабудзе, можа той і выгуляе. Магчыма, і адзін сёння будзе гол. А магчыма, у другім тайме, як звычайна, ведаеце, у крумкачоў такая фішка ёсць. Менавіта у другой палове сустрэчы актывізавацца. І рабіць рэчы незвычайныя. Выцягваць матчы, а часам і перамагаць. Юшин з мячом змяшчаецца ў цэнтр. Ну і шчыльна сталі ў абарону футбалісты крумкачоў у некалькі шэрагаў. Але не ўнімаюцца. Руцкі з мячом быў аддаў зараз у штрафной пляцоўцы футбалісты Белшыны, і, на жаль, першы мяч лятае ў браму гаспадароў поля. Роман Салімаў адкрыў лік на 31-й хвіліне сустрэчы.
не допильновали. Там 10 бегали футболисты Кромкачоў, а вот тут покинули одного Салимова. 10-й номер команды Белшина открыл лику сегодняшнем матче. Теперь треба уже Кромкачам больше смелости наперед. Як звычайно в таких выпадках кажуть, губляць няма чаго. Пораза ёсць пораза, а вось зраўняць вынік не вывести наперед. Это было б справа і гонару. 10 Роман Салимов. Крыўдны гол, перш за ўсё, з-за таго, што стаўся чыстым, скажем так, для Белшины. Не дапамаглі абаронцы Кромкачоў, не перашкаджалі яму прабіць. Ну і удар, конечно, атрымаўся такі якасны. Фамічоў не паспеў дацягнуцца да гэтага мяча. 1-0 на карысць Белшины на 31-й хвіліне гэтага матчу. А зараз Кутні з правага флангу атакі падае Белшина, не спяшаецца, так можна і замёрзнуць, калі так хадзіць да Кутніга Александру Юшину. Яго ножка баліць, оказывается, он трымаецца за левую ногу. І вось Юшин зноў. Ох, далёка. Ох, няўдала. Фамічоў, здаецца, і сам хоча пайсці наперад, і сам арганізаваць атаку, і сам паўдзельнічаць у ёй, правесці мяч. Здаецца, ну, футболісту можна па некалькі мячоў за сезон мець, калі хацець на кутнія ўдары. Ну, пакуль Фамічоў гэтым не надта займаецца, але зараз выбіў няўдала на Бардукова. І Белшина перахапіла мяч. Кухарчык. Порушення правилаў не было, чыста забралі мяч Кромкачы. Вось гэта навесы зусім няўдалыя, на ўсялякі выпадак, каб не было небяспекі. Артём Валович выбівае мяч за межы поля. І зноў Кутні з правага флангу атакі, і зноў Александр Юшин. Як зараз атрымаецца, паглядзім. Ніхто не падыходзіць, разгульваць не будуць футбалісты ў белай форме. Гэта мяч толькі навесам на штрафную. Там бы упільнаваць гасцей удалося выбіць мяч за межы поля. І Кошель адышоў нізка, бегчы наперад далёка, таму ён лепей разгуляў мяч з партнёрам. А зараз Казакоў імкнуўся да штрафной пляцоўкі супернікаў, але не паспеў дацягнуцца да мяча. Белшина перахапіла яго. Так, чистенько. Забраў мяч Шчынецкі, Александр Шчынецкі, малады бацька. Зноў капітан каманды, як і раней быў у гэтым сезоне Александр Шчынецкі. Ну, не заўсёды, калі выходзіў на поле, а ў сённяшнім матчы ён, прынамсі, менавіта дапамагае камандзе. Ну, не вядзе, магчыма, за сабою, бо яго ўсё ж такая пазіцыя адцягнутая, але тут у цэнтры шмат дапамагае і цементуе сярэдзіну поля. Як можа. Один Кошель наперадзе, тры абаронцы у Белшины. Мяч перахоплівае Дылеўскі, аддае брамкару свайму Сергею Туранку. Юра есть! Юра есть! Еще раз! Самуэль, Салимов. Настаўнікі пакуль не рыхтуюць заменаў, напэўна, нешта адбудзецца ў перапынку, але прынамсі зараз так ось даюць нормально разогреться команде, футболистам, как все ж таки активно заховывалось. По свежему футболисту выйти на такой мороз, конечно, будет тяжковато. Одразу повесить некую атаку, повесить за собой партнеров. Фомичев с мячом. 36-я хвилина матча розпочалася. Кошель добрый нападник, але не худкий.
лепей ему гулять на чистых мячах. Конечно, он вернулся у команду и зрабіў нават покер. Он зноў дапамагае ў свае 33 клубу наперадзе. Як сказаў, дарэчы, Антон Шунто, які на пачатку сезона яшчэ лічыўся ў складзе каманды брамкаром, а потым стаў спартовым дырэктарам клубу Крумкачы. Казаў, што добрых брамнікаў у нас хапае, няма высокіх нападнікаў добрых наперадзе, якія маглі пазмагацца за мяч, гуляць галавою. Ну і, зразумела, хуткіх футбалістаў, наколькі сёння я бачу, увогуле ніхто не бярэ ініцыятыву на сябе наперадзе. Калі атрымліваецца атакаваць, то у некалькі футбалістаў ідуць гульцы Крумкачоў наперад, і да каго адскочыць мяч, хто атрымае яго, той, магчыма, і праб'е. Пакуль у створ брамы небяспечна Крумкачы не білі, і зноў жа спадзяюся на другі тайм. Як заўсёды прадракаў прэс-аташэ клубу Сергей Южик, што ў другім тайме трэба нешта змяняць, трэба быць незадаволеным тым, як каманда праводзіла першы тайм. І сапраўды, у другой палове сустрэчы Крумкачы ажываюць, гуляюць зусім па-іншаму і дамагаюцца выніку. Яцкевіч накрываюць. Адразу Белшына накрывае футбалістаў Крумкачоў прэсінгам такім на іх палове поля, на палове поля гаспадароў, і таму вельмі цяжка выйсці. Трэба нейкі рэзкі выхад праз фланг, праз зоны тут скрозь іх, хаця б па лініі інсайду. Ну няма пакуль такіх момантаў, якія спадабаліся, асабліва вось гэты варыянт атакі. Александр Булін аддаваў налево, але нікога там не апынулася, і Белшына выкідывае мяч за межаў поля. За бакавой Артём Белеўскі не аддаў партнёру мяч, застаўся сам пільнаваць лінію абарон. Ну вось у тры абаронцы гуляюць сёння і Крумкачы, і футбалісты Белшыны. Хіба што бабруйцы імкнуцца распачынаць свае атакі усе разам і вяртацца як мага большай колькасцю футбалістаў да сваёй брамы, да сваёй штрафной пляцоўкі. Вось аўтар гола Роман Салімаў пайшоў наперад. Юшин страціў мяч. Капітан каманды Крумкачоў Александр Шынецкі забраў гэты мяч і ўсё ж такі не зачапіўся за яго. Самуэль. Зноў нятрапна. І зноў памылка. Гэтым разам Михаил Калятка аддаваў, не бачыў каму. А Валовіч не паспеў на гэты мяч, нават і не бег. Но няма пакуль узгоднасці. Юшин кутні з левага флангу атакі зноў будзе падаваць найлепшы бомбардзір чэмпіянату Беларусі па футболе ў першай лізе з правага кута. Вось гэтым разам бабруйцы вырашылі разгуляць мяч, і яшчэ адзін будзе удар з левага кута поля па накірунку атакі бабруйскай Белшыны. 39-я хвіліна скончылася, 40-я распачынаецца ў гэтым матчы. НФК Белшына пакуль 0-1. На 31-й хвіліне мэта дасягнуў удар Романа Салімова. Такі удар небяспечны, небяспечны. Это Владислав Саланович вырашыў падысці бліжэй да штрафной і прабіць, але удар проста не атрымаўся. Нага як след не стала. Зноў Фамічоў. Не атрымліваецца далёка перабіць мяч на палову поля Белшыны. Тут дапамагае Калятка, Булойчык. Все ж таки фізічна магутнее футболісты Белшыны выглядаюць. І такія худзенькія некаторыя гульцы Крумкачоў пакуль не даюць рады у адзінаборствах з гасцямі. Пакідае мяч межы поля. Арбітр не дае, не ўздымае флажок, хаця адсюль было добра бачна, што на нейкі сантыметр-два все ж таки за бакавую лінію выскакнуў мяч. Ну, гэта памылка арбітра, несумненна. Мяч пакінуў межы поля,
Але Белшина скарысталася гэтай атакою і поспела провести другі мяч. На жаль. ЛФК забил номер 18 Юрий Павлюковец. Павлюковец на 41-й хвилине 2-0. Ну нічого. На жаль, Белшину не удастся прогуляти в наступному сезоні, максимум про сезон. Крумкачам удасться і вигуляти у команду. Все ж таки у Бобруйську Крумкачі, нагадаю, ввели тягом усього матчу, вигулюючи у Белшина 1-0. Однак наприкінці відпустили Белшину, скажімо так. Лік у тим двобої, у літнім двобої матчі першого кола поміж Белшиною і Крумкачами був нічийним 1-1, зараз 0-2. Ну что ж, настрой у нас недобрый. Живем надеями на наступний сезон, але і надеями на другий тайм сьогоднішнього матчу. Все ж таки Белшина повинна успокоїтися, не повинна так активнішати. Ось Каліласка. Передача на Кошелі була нетрапною. Мяч застався у Крумкачов. Колядка. Так, Шинецький. Передача у центр. Воловича мяч не дійшов. Удар! Ай-яй-яй-яй-яй. Ай, шкода, що ну було становитися поза гульною. Тим не менш, і забивати такі м'ячі треба, як все ж відчути смак голу. Ладно, почекаємо голу Крумкачов. Максимум не у гэтым тайме, а у другой полові сустрэчы. Ну, нешта Туранок пачынае тут цягнуць час. Это дрэнна. Для лідера чэмпіонату Беларусі гэта непрыгожа. Ды і для здароўя дрэнна футбалістаў, якія стаяць і чакаюць. Мало таго, што стаялі тут, вымушаны былі слухаць гімн Беларусі, ды яшчэ, бачыце, ёсць такія затрымкі, калі альбо Юшын вельмі марудна падае кутні, альбо Туранок трымае мяч падоўгу у сваёй пляцоўцы. Не мог зараз браць мяч у рукі Фамічоў, таму неяк так даволі небяспечна, але пагуляўся з нападнікам Белшины і все ж таки выбіў на сваіх футбалістаў. Волович. Так, Сіцкевічем, Александр, Малайчына. Добра. У центр Булойчык. Белшина ўся каля сваёй штрафной пляцоўкі, акрамя 9-го номера Андрэя Лесюка, капітан тут пільнуе магчымасць контратакі. Ну, часцей у штрафной пляцоўцы Белшины знаходзяцца Крумкачы. Штосьці павінна атрымацца. Булойчык, можа, найбольш актыўны футбаліст у першай палове сустрэчы у Крумкачоў. Часцей за ўсё у яго мяч тут у цэнтры поля. Праўда, аддаваць страпна наперад не атрымліваецца. Ды няма асабліва каму, все перакрытыя. Амаль усе перакрытыя футбалісты ў чорнай форме. Юшын аддае на правы фланг, але удар справа Бардукова не стаўся. Небяспечным для Фамічова. Кошель. Колядка. Кошель аддае, Колядка імкнуўся паміж ног Самуэля адправіць мяч, але не атрымалася. Пільнаваў футбаліст Белшины і зноў становіцца па-за гульнёю Кошеля. Апошняя хвіліна першага тайма падыходзіць да заканчэння. Арбітр нават не дачакаў. Нет, правильно, там просто На табло таблом 20. на табло адстае час, а на камп'ютары Крумкачоўскім на нашай трансляцыі роўна 45 хвілін мінула. Сапраўды не было з чаго дадаваць час у гэтай гульні, і каманды скончылі першы тайм з лікам 0-2. Ідуць у распранальню, будуць некаторыя карэктывы, я так думаю, у стане Крумкачоў. Ну і, напэўна, камусьці дадуць адпачыць з футбалістаў Белшыны. Эдуард Градавой, галоўны трэнер каманды з Бобруйска. Першая палова сустрэчы закончана, крыху робім перапынак і вяртаемся на футбол праз некалькі хвілінаў.
Другі тайм матча НФК Білшина 0-2 після першої полови зустрічі на користь гостей, на користь лідера і, напевно, переможці чемпіонату Білорусі по футболі у першій лізі Бобруйської Білшини, тому що смолявічі у Гомелі покуль заступають Локомотиву з ліком 0-1. Вийшов на поле Антон Міцеров у оборону, я гляжу. У складі Крумкачова так само з'явився Павел Баскаков, у Міцерова 17 номер, Баскаков 28. Ну і покуль Не набивай, пожалуйста, там. это замены основные у складе господаров поля. Білшина, здається, покуль складу не міняли. Таким чином Міцеров вийшов на поле під 77 номером замість Олександра Буліни. Ну, заміна по позиції, як це кажуть у футболі. Оборонця вийшов замість оборонця. Помилка зараз не здарилася. Добре, все ж таки упільнував цей м'яч Максим Савостіков, який так само вийшов на поле у складі команди Крумкачі замість Сергія Кошеля. Замість 90-го номера на полі з'явився 9-й. Ён одразу дійшов у оборону. Оборону гэты светловолосый футболіст Максим Савостіков дапамагаць сваёй камандзе. Ну, ён можа вельмі нядрэнна згуляць наперадзе, арганізоўваючы атакі. Паглядзім, як дапаможа Максим Савостіков сваёй камандзе адгульвацца у гэтым моманце, у гэтым матчы. І яшчэ одну замену просачу. 25-й номер вийшов на поле замість 9-го у складі Білшини. Капітана команди, здається, замінили. 16-57. І Олександра Юшина замінили. Ярослав Шкурко, український легіонер, вийшов на поле у складі Білшин. Такі ось заміни. 3 у Крумкачов і 2 у гостей сьогоднішнього матчу. Активніше пішла гульня у другому таймі. Команди вирішили одразу не мерзнуть, а бути розігретими у доброму стані. Неудала передача на Шинецкого. Олександр пішов наперед допомагати своїм партнерам скорочати розрив у ліку. У складі команди НФК відбулися 3 заміни. Замість номера 3 Олександра Буліни на полі вийшов номер 77 Антон Міцеров. Друга заміна. Замість номера 90 Сергія Кошеля на полі вийшов номер 28 Павел Баскаков. І третя заміна. Замість номера 25 Кирила Алексеєва вийшов номер 9 Максим Савостіков. Савостіков замінив Алексіяна. 3 заміни Крумкачі зробили. І зараз по змінах у складі Білшини, ще раз нагадаємо, з допомогою нашого судді-інформатора, покуль кутні удари з лівого флангу атаки, що частіше всього робили білшиновці у першому таймі, роблять і зараз. У складі команди Білшина замість номера 7 Олександра Юшина на полі вийшов номер 16 Ярослав Шкурко. От пошансувало, що не вдалося трапити по м'ячу футболісту Білшини під 11 номером Іллі Кухарчику. Таким чином Олександр Юшин закончив сезон з 26 м'ячами, найліпший бомбардир другого дивізіону айчинного національного чемпіонату. Російський легіонер допомог команді вельми у цьому чемпіонаті виступати як належить.
у першей лизе и вернуться у лигу наивысшейшую. Тяжковато зараз Юрию Павлюкаўцу, автору другого мяча у складе Белшину у першем тайме. Ну, таки был стык, может быть, довольно жорсткий, таки неприемный, конечно, для Павлюкаўца. Павел Баскаков, резервист, коленом у колена трапил у ногу нашего гостя. Покинул покуль межи поля футболист Белшины. Ему, оказывается, допомога. У 10 гуляют белшиновцы у гэтай хвіліны. Ідзе 5-я хвіліна другого тайма. 2-0 на карысць бабруйскага клуба. Матч працягваецца. А вось гэта аўтар першага мяча на 31-й хвіліне. Роман Салимов открыл лик у сённяшнім матчы. Побег на поле и Павлюкавец. Так, больш жорстка трэба ставіць нагу, як зараз зрабіў Максим Савосцікаў, і не даваць мячу ляцець туды ў штрафную пляцоўку. Кромкачы гэта зразумелі, і ў іх пачало гэта лепей атрымлівацца. Шынецкі. Так, Александр. Аддаюць мяч Белшыне арбітры. Сергей Лобацевич сёння суддзя ён з Віцебскую, яму дапамагаюць землякі Юрый Хомченко і Кирилл Пакулин. Так даволі жорсткія стыкі пайшлі у гэтым матчы. Зноў жа больш актыўна гуляюць футболісты, даволі нядрэнную тэхніку зараз праявіў Ілля Руцкі, пакінуў мяч сваёй камандзе. Но капітанам у гэтай палове сустрэчы у Белшыны застаецца, конечно, Андрей Лясюк. Я яго памылкова запісаў як на замененага футболіста. 9-й номер. Гэта была замена у Крумкачоў. На кашулю Максима Савосцікава 9-й номер. Булойчык. Шынецкі. Таким трохвугольником Крумкачы без стварэння атакі разгулялі мяч і захавалі яго ў сябе. Капітан каманды Крумкачоў зараз імкнуўся аддаць на калядку, але да Михаила мяч не далецеў. Парушэнне правілаў, штрафны удар у бок гаспадароў поля. У бок брамы гаспадароў поля прыбіваюць футболісты Белшыны. Кромкачы разам зможам перамагчы, нагадваюць балельшчыкі сваім футболістам і актывізуюць іх на больш актыўныя дзеянні наперадзе менавіта, не тут у цэнтры поля і на сваёй палове поля, калі кромкачы ўсё ж такі жывее пачалі гуляць. Трэба наперадзе нешта рабіць, нешта прыдумляць, а там пакуль адзін Константин Казаков, невысокі футболіст, які звычайна гуляе даволі жвава. Сёння ён мала актыўны, ну і дапамагаюць партнёры не вельмі, таму што трэба пільнаваць усё ж такі у гульні з такім небяспечным супернікам, як Белшына, і сваю палову поля. 2 разы не ўпільнавалі, а зараз, як і мы казалі ў першай палове сустрэчы, губляць няма чаго. Трэба ісці смялей. А Белшына не супакойваецца. Не тое, што не задаволена вынікам, але просто каманда ўсё ж такі гонар трымаць марку до конца чэмпіянату. Пакідае мяч межы поля. Каманда застаецца, мяч застаецца у футболістаў Крумкачоў, Валеры Фамічоў, брамкар гэтай каманды. Брамкар клуба выбівае у поля. Ну і што зараз? Ну, Казаков да мяча не дацягваецца. Перашкодзілі яму абаронцу. Усё ж такі яны пільнуюць лепей, чым абаронцы нашай каманды супернікаў.
парушэння правілаў спачатку не даў свісток Лабацевич і з такім крыху спазненнем фол Константина Казакова заўважыў на 9-м нумары гасцей капітаня Андрею Люсюку. Так паведамляе сайт Футбол Бай, які вядзе онлайн-трансляцыі з матчаў першай лігі чэмпіянату Беларусі. Па-ранейшаму у Гомлі вынік матчу паміж Лакаматывам і Смалявічамі 1-0 на карысць чыгуначнікаў, на карысць гаспадароў поля Рук, Берасці і рэчыцкі Спутнік гуляюць у нічыю 1-1. Цяжкая доля у аператараў, конечно, халаднавата. Мне тут размаўляць, дык яно крыху грэе, а просто стаяць і працаваць з камерай, гэта ўсё ж такі у такі мароз невялікі няхай, але ўсё ж такі ёсць і вецер паддувае, хіба што дзе ён больш на заўзятараў, там халаднее. Тут у гэтай кабіне ўсё ж такі крыху цішэй. На дадзены момант Белчына на 5 пунктаў апярэджвае Смалявічы. Удар моцны, недакладны Андрэя Лесюка. Як і ў першым тайме ён прабіў, памятаем, вельмі высока над брамаю. НФК зараз на 8-м месцы. Конечно, 8-е месца ўжо было і не раз у гэтым сезоне. Ніжэй была каманда і на 9-м, і на 11-м, і на 12-м, але ўздымалася і на 7-ю пазіцыю. Таму, каб сёння ўдалося перамагчы Белшыну, то можна было б разлічваць на павышэнне у турнірнай табліцы. Хаця не, ведаеце, апошні матч апошняга тура на 7-м месцы ліда, 4 пункты саступаюць ёй Крумкачы, таму гэты двубой ніяк не паўдзейнічаў на 8-е, не паўдзейнічаў бы на 8-е месца каманды, прынамсі не стала б яна вышэй у гэтым чэмпіянаце. Закончыць сезон можа максімальна 8-ю. І заканчиваю сезон 8-ю команды НФК, тому что пераследнік граніц з Мікашевічаў стае на 5 пунктаў. Так что не матываваныя ні Белшына асабліва, калі ўлічваць, што ўсё ж такі Смалявічы прагульваюць Лакаматыву, ні тым больш Крумкачы. Дарэчы, НФК распачаў гэты сезон з прапушчанага брамнікам Яўгенам Касцюкевічам мяча ад нападніка клубу Орша Дмітрия Іванова на 16-й хвіліне хатняга двубою з аршанцамі. А затым быў не зрэалізаваны Дмітрыем Пархачовым пенальці на 27-й хвіліне ў тым стартавым матчы чэмпіянату Беларусі у першай лізе. Замена у Крумкачоў, 4-я сённяшні матча по 24-м нумарам. Выходзіць на поле Мікіта Макараў. Ён заменіць Александра Скшынецкага. Капітан каманды аддаў павязку Артёму Булойчыку. Отбывается 4-я замена у складе команды НФК. Замест номера 17-го Александра Шведского на поле вышел номер 24 Микита Макаров. Все, Крумкачы ліміт сваіх замен вычарпалі. Зараз трэба, каб ніхто, пажадана, каб ніхто не траўмаваўся, каб ніхто не траўмаваўся. Ну, правда, сапраўды, у другой лізе, у другім дывізіёне 5 заменаў могуць рабіць каманды, то ў першым 4 і сёння. 4 замены Крумкачы выкарысталі. Толькі вось, каб яны былі сапраўды дзейснымі. Міцераў, Артём Міцераў, футболіст клуба Томь, меў досвед гульні ў расійскай прэм'ер-лізе ў 2016-2017 годах. Згуляў за Томічаў 13 матчаў. Тады зусім маладзенькі хлопец, зараз яму 23 гады. Абаронцы Крумкачоў 77-го нумару, які сёлета меў один праведзены мяч. Сзади, Андрей! Лясюк. Ну,
Передача на Салімова атрымалася, але Роман пробіць так і не здолеў, імкнуўся скінуць далей туды галавою. Мяч просто упаў яму пад ногі. Крумкачы выбілі са штрафной пляцоўкі. Гэтую небяспеку вынеслі. Открой паса. Юра есть. Працягваюць Белшынаўцы атакаваць. Яра появляется. Грудскі аддае назад свайму абаронцу Дэлеўскаму. Сразу. Быстрее били. Раз, два. Все, атака. Подсели под свою штрафную Крумкачы. А Белшынаўцы помыляются. За боковой линии выкидывает мяч гаспадары поля. І у Белшыны замена. Нарэшце Андрей Лясюк пакідае поле, якога я адправіў у перапынку на замену. Капітан каманды аддае павязку 18-го нумару Юрию Паўлюкаўцу, а на поле з'явіцца Кирилл Сидоренко под 25-м нумаром. Третья замена у Белшыны ў сённяшнім матчы. Як Крумкачы дзякуюць за гульню, так падзякуем за гульню і капітану Белшына Андрею Лясюку. Так ось у першым матчы сезона, я нагадаю, Крумкачы гулялі з Оршаю і саступалі камандзе з лікам 0-2, а ўвогуле першы тайм прагулялі з лікам 0-3 і толькі два мячы Іллі Трачынскага на 80-й і 89-й хвілінах амаль скасавалі такое вялізнае адставанне, але матчу таго стартавага матчу сезону Крумкачы не выратавалі, саступіўшы з лікам 0-2-3. Ну і ўвогуле гэты сезон быў не вельмі такі ўдалы, як казаў на пачатку раней у першым тайме, што першая палова сезона, першае кола для каманды Крумкачы не ўдаліся ні ў сэнсе стабілізацыі складу, ні ў сэнсе гульнявым, ні ў сэнсе вынікаў. Таму зноў жа быў заменен трэнер. Ну і пачалі футболісты НФК набіраць пункты. Белшына распачала сезон выязною нічыёй з берасейскім Рухам 1-1. Прапушчаны на 30-й хвіліне мяч на 85-й адгуляў менавіта Александр Юшин. Один, Кирюха, сзади. Сзади. Бардуков з мячом. Разгуляў з Кухарчыкам. Илья, ну І точнее, ўрэшце ні да чаго гэта не прывяло. Аут кідаюць футболісты Крумкачоў. Штрафны удар нават, дакладна, выбачце. Парушэнне правілаў. Тут Булойчык у якасці капітана зноў у цэнтры поля. Ну і шмат футболістаў сёлета, пакідаючы каманду, развітваючыся з ёй, ўсё заўсёды стараліся як мага часцей адзначаць гэтую сямейную атмасферу на матчах Крумкачоў. Як і той же Алексей Хадневіч, які адзначыў, што гэта адзіная каманда на Беларусі, у якой такая задушэўная сямейная атмасфера на матчах. Як бы нам цяжка не было, нас заўсёды падтрымлівалі нашы аддадзеныя прыхільнікі. Гэта вялізны дадатковы стымул, казаў Алексей Хатневіч. Нават калі сутаргуе ногі, ты разумееш, што дзеля гэтых людзей ты павінен гуляць праз не магу. Так Крумкачы робяць, хіба што не заўсёды хапае класу, не заўсёды хапае імпэту. Ну і тым больш, калі датычыць штосьці сённяшняга матчу, то, конечно, Белшына это больш дасведчаны клуб, недарэмна. Каманда заслужана вяртаецца ў найвышэйшую лігу чэмпіянату Беларусі. Резервіст Белшыны Сидоренко зараз пайшоў наперад на выстрыню атакі, атрымлівае мяч з левого флангу у штрафную, пакуль яго не пускае Антон Міцераў, перахоплівае мяч і забірае яго гаспадарская
дружина под свой контроль. Я говорю, право, здесь, а я там снова не сказал в этот момент. Я стою рядом так же, такой же проекции. Мяч касается линии. 20-та хвилина другого тайма. 65-ї зустрічі. 2-0 Білшина вигулює у НФК у Менську на штучному полі спортово-оздоровленчого комплексу «Олімпійський» по вулиці Сурганова. Я нагадаю, що кромкачі вийшли з відпочинку у гэтым годзе 21 студзеня. Праз тыдзень контракты з клубом падпісалі паўабаронца Александра Буліна, ды іншы паўабаронца Дмітрый Пархачоў. Праз тыдзень свои подписи поставили Евген Костюкевич, Брамник, оборонца гульцы средней линии Александр Булойчик, да Илья Трачинский. Ну, Трачинскага няма, Булойчик до гэтага часу дапамагае камандзе. І зараз сённяшні матч ён капітан. Ну і таксама Сергей Русецкі. Крыху пазней у трэнерскі штаб увайшоў 32-гадовы Сергей Югевич. Казаков з левого фланга у центр, але так слабо, что мяч не долетел до партнера и Самуэль выбил у поле. Ну, ось так симпатичнее почали гулять кромкачи. Напереди, больше могутными силами. Только так можно добиться гола. В этом сегодняшнем матче, что такое холодное, морозное надворье, якое пануе в белорусской столице, да и всей Беларуси. Міцераў на Савостикова. Максим не поспевая до гэтага мяча. Нагадаю, что первый спарринг межсезоння зусім не удался кромкачам. Пораза была от команды Луч Менск у гродзенскім футбольным манежы з лікам 0-5. И стало крыху страшно. Подумалось, что увогуле кромкачы так пакуль и не собрались у свой нормальный такі могутный коллектив. Але напрыканцы месяца, калі Ассоциация Белорусской Федерации футбола нарэшце скарылася и НФК был допущены до процедуры лицензования, команда стала гулять лепей и у спаррингах. Крыху пазней про гэта, калі Білшина скончыць свою атаку, Сидоренко, могутный футболист и вельмі активный. Білшина зачапілася за мяч. Шкурко, Салимов. Ну и до удара справа не дошла. Выбил мяч Міцераў за межи поля. Кутний удар подае Білшина. А не, все ж таки мяч от своей брамы Фомичев отправил у поля недалеко, партнером не выбивая. Илюха, бери быстрее! Самуэль надейно сегодня гуляя, не пропуская гаспадароў поля до своей брамы, но правда один ён не заўсёды дае рады. Там кромкачам трэба не праз цэнтр больше, все ж таки праз фланги, напэўна, прибиваться до брамы Сергея Торанка. Ну и бить трэба. Булойчыку нельга травмавацца. Балюча трохи. Але разбегаецца. Гречишка, Волович. Нарушать правила кромкачы, приносить свое пробачение Максим Савостиков, футболисту гостей.
Ярославу Шкурко. Ну, зараз Білшина з м'ячом, а тим часом другий тайм перевалив за свою полову, 25-та хвилина. У другім таймі йде, 70-та у сустречі. НФК Білшина 0-2 покуль. Волович на левом фланзе. Ну, бачите, не поспевают футболисты. Нема той физичной эмоции, как перебегать футболисту от Білшини, как убегши от их по фланзе. Ну и наблизиться до брамы суперника. Покуль хапає силу, тільки дійти до штрафної плюсовки і думок. Ну, зараз Колядка, може, щось придумає. Сапраўды так удалося навесіць Михаилу. Але Таранок все ж таки перекинув м'яч праз свою браму. І зараз Колядка з правого флангу атаки подає кутній удар. 7 футболистов Кромкачева в штрафной плюсовці суперника. Ці удастся комусь провести, нікому не удалося. Таранок руки узняв вверх і забрав цей м'яч. Так вось уступіўшы камандзе Луч Мінск, Кромкачы потым перагулялі ў першым сталічным спарынгу дубль каманды Энергетык БДУ на поле гэтага клуба з лікам 4-1. Першым голам адзначыўся новабранец Сергей Русецкі ў тым матчы. А два мячы былі на рахунку у той час таямнічага новабранца Сергея Корсака, які, шчыра скажу, пакінуў каманду Кромкачы ў гэтым сезоне. Умница, молодец! Былі спарринги з моладзевай зборнай Беларусі, параза 2-3 з Гомблем 1-1. Але былі і добрыя матчы у перадсезонны перыяд падрыхтоўкі каманды. Былі зборы ў Пінску двухтыднёвыя напрыканцы лютага, пачатку сакавіка. Каманда стваралася, каманда рыхтавалася, але, на жаль, зноў жа не затрымліваліся футболісты, якія падпісвалі пагадненні і меркавалі працягнуць супрацоўніцтва з Кромкачамі, хутка пакідалі клуб. Всяму свой час, всяму сваё узнаўленне і стабілізацыя каманды, якая, зноў жа, будзем думаць, на наступны сезон дасць рады, дапаможа Кромкачам выконваць галоўную мэту, якую ставілі і ў гэтым сезоне вяртацца на вышэйшую лігу, але пакуль па аб'ектыўных прычынах аб'ектыўныя рэчы не дазволілі камандзе змагацца за права вярнуцца на вышэйшую лігу, і Кромкачы заканчваюць сезон на 8-м месцы у турнірнай табліцы. 28-я хвіліна другога тайма матча НФК Білшина 0-2. Пакуль каманда ў чорнай форме ніяк не можа знайсці шляхоў да брамы суперніка і ўсё ж такі пастарацца прабіць брамкара Білшины Сергея Таранка. Няма мало футболістаў наперадзе у Кромкачоў. Слабыя на сёння ініцыююць свае дзеянні і дапамагаюць футболістам наперадзе. Прынамсі, прыдумаць нешта такое, каб абысці гэтую даволі фізічна моцную і даволі актыўную абарону Білшыны, пакуль не ўдаецца. Нафтан выгульвае светлагорскага хіміка з лікам 4-0. Гэта самы буйны вынік сёння ў заключным 30-м туры чэмпіянату Беларусі па футболе ў першай лізе. Барановічы 2-0 вядуць у гульні са Стонімам, а Лакаматыў у Гомлі перагульвае па-ранейшаму Смалявічы 1-0. Ну, яшчэ такі вялікі вынік у лідзе, дзе мясцовы футбольны клуб наносіць паразу Оршы 5-1.
Вось один матч усё ж вынесены з сённяшняга дня у першай лізе чэмпіёната Беларусі. Закончыцца турнір у першай лізе менавіта заўтра двубоем паміж Смаргонню і Пінскай Валною. Гомельскі Лакаматыў, калі выгуляе у Смалявічаў, то выйдзе на 3-е месца у турнірнай табліцы і будзе у гомельцаў магчымасць змагацца за права згуляць у найвышэйшай лізе ў пераходным матчы. Таму там таксама ёсць стымул не саступаць Смалявічам. Ну, што Смалявічы, яны ўжо вяртаюцца у найвышэйшы дывізіён чэмпіёната Беларусі, таму могуць дапамагчы і гомельцам. Хоць гэта і не паспартоваму гучыць. Ну вось Яцкевіч уваходзіць у штрафную пляцоўку. Нізам пасуе на Михаила Казакова і каманда Крумкачы. Ось тое, што мы прасілі, тое, што мы хацелі, тое, што мы імкнуліся ўбачыць, што Крумка ўсё ж такі адквітвае адзін мяч менавіта гульнёю крэатыўную такую, хуценькая контратака. Яцкевіч справа на Казакова і Михаил робіць, і Константин робіць лік 1-2. Як цудоўна, ўсё ж такі у адзін дотык Казаков накіроўвае мяч у браму Сергея Туранка з даволі вострага кута, і брамкар, брамнік Белшыны не паспеў даць рады з гэтым мячом. Настолькі ўсё імкліва, прыгожа атрымалася у каманды цяго раёню, і найдалей зраўніваць лік цяпер можна. На 30-й, на 31-й хвіліне Кирилл Казаков зрабіў лік 1-2. Константин Казаков зноў жа. Парушэнне правілаў ад сваёй брамы, ад сваёй штрафной пляцоўкі. Крумкачы пачынаюць новую атаку. Можна пабегчы, трэба пабегчы наперад. Калі ўжо крыху сунулі эту няўдалую гульню ў штрафной пляцоўцы Белшыны ў бок, калі раз крылі браму суперніка, можна спрабаваць яшчэ раз. Зноў Яцкевіч на правым фланзе, зноў Казакоў побач з ім. Прастрэліць зараз не ўдалося, Лабасевіч пенальці не дае, а мяч застаецца у Крумкачоў, і Михаил Калятка дабіваецца таго, дамагаецца таго, каб прабіць кутні удар з правага флангу атакі. 32 хвіліны згуляна ў другім тайме. Михаил Калятка, придумай что-нибудь, Михаил, и дапамажыце футболисты у штрафной пляцоўцы. Головой удалося прабіць Крумкачам, але не ў бок брамы, а ў бок 11-метровай адзнакі. Гэта зрабіў 24 номер Микита Макаров. Ну вось, калі ласка, і Фомічоў. Яму толькі дай пабегаць. Кутні удар будуць зноў рабіць футболисты Крумкі. НФК Менск, Крумкачы, Михаил Калятка з правага флангу атакі. 33-я хвіліна другого тайма. 78-я хвіліна матча. Казаков Константин падсеў пад мяч, але не ўдалося нікому прабіць. Так, крыху задумка была нядрэнная, але не чакаў таго моманту Максим Роўбут, які таксама выйшаў на замену. Весялее стала, і цяплее стала, і цікавее стала тут заўзятарам Крумкачоў і ўсім нам, хто робіць гэтую трансляцыю для YouTube-канала НФК. Побегали, забегали футболисты. И Белшина не супокоивается, не сутешается. Конечно, не хотелось б ёй заканчивать гэты матч у ничью. Довольно активный футболист, конечно, Роман Салимов. Малайчына хутка рухаецца. Честно нагадаю, ён стаў аўтарам першага гола у складзе Белшыны у сённяшнім матчы. Але на гэты час перавага бабруйцаў ужо не такая адчувальная, ужо не 0-2. І калі ласка, да, неяк так не бег
на мяч Павел Баскаков. Крыху отдалялся от его и поспел Туранок выбить за боковую линию. Ох, як активизовались, як цікавее стало назирать за матчем самим футболистам. Я думаю, азарт з'явився сапраўды у Крумкачоў. Разворот, удар! Так, Савостиков на правом фланзе. Не треба далеко адыходзіць назад. Ну, можна і праз Фомічова згуляць, але так часто треба не варта рабіць, тому што ўсё ж такі час ідзе і крыху губляецца імпэт наперадзе. Казаков Константин. Зараз ён з мячом. Яцкевич пайшоў наперад. Гэтым разам ему перашкодзіў Владислав Солонович. Отдать у центра штрафной пляцоўкі. Казаков будзе падаваць кутні удар. Будзе рабіць кутні удар. Так, ну бегаць, трэба рухацца, прапаноўваць сябе. Так Константин Казаков ішоў на брамніка Белшыны, што крыху закрануў яго, парушыў правілы. І Туранок падымаецца не спяшаючыся. Запрашае арбітр на поле лекара. Але Туранку, відаць, медычная дапамога не спатрэбіцца. Ну ўсё ж раз прыбеглі, то ўжо няхай крыху падлякуюць брамніка Белшыны. 2-1 на карысць футбалістаў з Бабруйску у гэтым матчы. 81-я хвіліна матча заканчивается. Рудский помыляется. Крумкачи перехопливают мяч. 2 мяча на поле. Робот окидывает на Гречишку, а там уже Антон Миттеров на Максима Савостикова. Такой без створения. Гульни наперед. Ось тільки Гречишка дає туди наперед на Яцкевича. Яцкевич один, побач 2 футболісти Белшини. Савостиков трап надо. Ох, Казаков вийшов на брамкара. Знову вельми моцно. А крихуп марудній м'яч летів, то Казаков змог вийти сам насам з Туранком. Але цікава атака. Ноги не попали, все. Принаймні, сапраўды мог здаритися вихід сам насам. Больш шчыльная стала барацьба на поле, больш стыкаў таких. Побег Паўлікавец, але вымушаны быў вернуць крыху назад мяч свайму 25-го нумару Кириллу Сидоренку. Справа бліжэй да вечару, падмарожвае, падхалоджвае, але думаю, дацягнем до конца сустрэчы. 38-я хвіліна другого тайму заканчивается 2-1 на карысць Белшыны. Крумкачы спяшаецца паправіць становішча справу і пацешыць сваіх заўзятараў яшчэ адным праведзеным мячом. Все ж таки пазітыў патрэбны напрыканцы сезона, каб перадаць яго на сезон наступны. Улічваючы, што ў гэтым годзе чэмпіянат Беларусі ў першай лізе распачынаўся 13 красавіка, дзесьці ў сярэдзіне 4 месяца 2020 распачнецца і новы чэмпіянат у першай лізе. Сёння у нас 23 лістапада, значыць, амаль праз 5 месяцаў узнаецца футбольны сезон. Вельмі доўга аматарам футболу чакаць, конечно, новага сезона.
Пакуль будзе адпачынак, будзе стварацца новая каманда. Конечно, хто заўзее за Крумкачоў, калі ласка, сачыце, можа не столькі за сайтам Крумкабай, колькі за групай УКонтакце, там найбольш, ну і ў тэлеграм-канале Крумкачоў, конечно, таксама там больш будзе аператыўнай інфармацыі, якія змяненні, як фармуецца склад, якія новаўвядзенні, новыя трэнеры, магчыма, новыя трэнеры, новыя футбалісты. Все гэта будзе, але пакуль трэба завершыць сезон хатнім матчам з Білшынаю. Ну, прынамсі, пакуль апошнімі ў гэтым двубоі з лідарам чэмпіянату Беларусі ў першай лізе вызначыліся менавіта крумкачы. Константин Казакоў правёў мяч у адказ у другім тайме. Білшына атакуе і вядзе ў сённяшнім двубоі, выбівае мяч за межы поля Максим Ровбут, футболіст 96-го года нараджэння, 23 гады Максиму. Высокі футболіст. Ну да, Білшына не спяшаецца падаваць, все ж таки крыху баіцца за свой тыл, крыху баіцца Білшына пропусціць яшчэ адзін мяч. Гэта відавочна, Роман Салімаў. Контроль, Илья! Падае мяч не моцна, але вельмі ўдала. Наўпрост на нагу 11-го нумару Іллі Кухарчыку трапіў мяч. І вось адсюль было добра бачана, што каб не паспеў Валера Фамічоў, то мяч прасунуўся у браму каля правай стойкі альбо левай ад брамніка Крумкачоў. Ну, тым не меней выратавалі свае валоданні гаспадары поля. Лік 2-1 застаўся. Капітан каманды Артём Булойчык адпраўляе мяч наперад, а там становішча па-за гульнёю. І ўжо менш за 4 хвіліны да заканчэння двубою, вялікіх затрымак не было. Я думаю, што арбітр не будзе дадаваць часу, ну максимум хіба якую 1 хвіліну. 3. Нет. 3 или 4 думаю. Паглядзім. Наш аператор кажа, што 3-4 хвіліны могуць быць дададзеныя у сённяшнім матчы. Жарсці павялічваюцца, жарсці узвышаюцца градус матча. Як бы тут не было іранічна сказана ў гэты марозны дзень у Менску, тым не меней пакуль усё даволі карэктна. Але арбітр Сергей Лабасевич заклікае футболістаў крыху супакоіцца. Ўсё ж такі у гэтай апошнія хвіліны, нават пры тым, што каманды не маюць асабліва стымула, не маюць да чаго асабліва імкнуцца у гэтым апошнім 30-м туры чэмпіянату ў першай лізе, ўсё ж такі жаданне перамагчы ніхто не адмяняў, як кажуць. Крумкачы з мячом. Слонін скараціў лік у двубоі з Барановичам на Берасцейшыне да ліку 1-2. А у двубоі Рух Берасці Спутнік Рэчыца ўжо лік 2-2. А тым часам замена у каманды Білшына. Замест Іллі Кухарчыка на пятым нумарам з'явіцца Максим Рыбакоў. 44-я хвіліна матча другого тайма, конечно. Ну, а у двубоя Локомотив Гомель-Смолявіч лік стаў нічыйным 1-1. Локомотив Гомель-Смолявіч 1-1. І на дадзеную хвіліну Рух Берасць вяртаецца на 3-е месца. Не ўтрымалі гомельцы пераможнага выніку, значыць, у пераходны міні-турнір адпраўляюцца берасцейцы, прынамсі на дадзены момант.
І розпочалася 90-та хвилина матчу НФК Білшина. 2-0. 2-1 на користь футболістів Білшина. Вони зараз володують м'ячом. А ми чекаємо, колькі ж додасть арбітр Сергій Левацевич компенсованого часу до основного у сьогоднішньому матчі. Рыба, чего? 2 хвилини додає Левацевич. Подказав йому тут арбітру. Таким чином, ще полтори, криху більше за 2,5 хвилини буде протягуватися цей матч. Є час у Крумкачов відквітати і другий м'яч у сьогоднішньому матчі за бокової лінії. Михаил Колядко, 8 номер Крумкачов, викидає м'яч. А малюса команда накерувалась у штрафну пляцовку гостей. Щось це буде, поглядимо. Максим Савостиков. Неудало. Перша спроба другим темпом атакують Крумкачі. Ну, хіба що просто Фомічов. Тільки б не помилитися. Тільки б не помилитися. Ось Криласка Фомічов пішов наперед. Ну, це, звісно, не пригоже. За що й отримує попередження Кирил Сидоренко. Зрештою, у Левацевича є можливість і протягнути матч довше, ніж 2 хвилини. Принаймні, дати скончити атаку, коли вона буде протягуватися довше атаку Крумкачов. Яцкевич уже на правому фланзі. Так і туди. Туди там загулявся, надто загулявся. Павел Воскаков згубив м'яч. Ви бачите футболіста в червоній формі. Це Валерій Фомічов, коли штрафної пляцовки господарового поля. Ось зараз брамник Крумкачов з м'ячом. Передачу віддав неудало. Не дійшов м'яч до партнера. І тим не менш Фомічов зостається у лінії атаки Крумки. Все, арбітр дає свисток, почали бити по ногах Білшина, завзятори Білшини, які тільки доїхали зараз сюди на стадіон, бігуть віншувати команду з перемогою у чемпіонаті Білорусі серед команд першої ліги, з вертанням клубу у найвищий дивізіон. По Бобруйську рихтують урочистості з цієї нагоди. Команда з видатними футбольними традиціями Білшина вертається у найвищий дивізіон, визначивши перемогу у заключному матчі першої ліги цього сезону над РФК з ліком 2-1, але апошній м'яч у цьому сезоні провели тут на САК Олімпійський, менавіта футболісти Крумкачова. З цією надією ми розвітуємося з вами, шановні аматори футболу, шановні прихильники Крумкачова, до наступного сезону, до соковика. Будемо сочити за этой пригожей, самобытной, сучасной поводле ведения господарки командою Крумкачі. НФК Крумкачі, будемо сподіватися, вона назоветься у наступному сезоні, і ми будемо мати шмат задовольнення від гульні команди у першій лізі чемпіонату Білорусі з надією на вихід її у лігу найвищу. Дякую велике всім колегам за гульню і всім колегам за працю, і футболістам за гульню, і завзяторам за те, що завзяли. Щасливо, бувайте здорові!